Лепшую аўташколу Гомеля вызначылі сёння ў абласной дзяржаўтаінспекцыі. Падобны конкурс ладзіцца ўпершыню. Галоўная мэта – выявіць лепшых майстроў па падрыхтоўцы вадзіцеляў катэгорыі «Б», а таксама паралельна з гэтым ацаніць узровень ведаў і навыкаў як настаўнікаў, так і будучых вадзіцеляў. Падрабязней раскажа Яўген Пабалавец. У конкурсе прыняли удзел команды усіх аўтанавучальных организаций Гомеля. Пераможцы вызначаліся ў трох номинациях: майстер вытворчага навучання, лепшая курсант и аўташкола. Усе выпрабаванні такие ж, як и при звычайнай здачы экзаменаў на правы. Спачатку вусныя адказы, где дозволяется одна помылка, потом аўтадром и кіраванне на вуліцы города. Одна мова крыху ускладняла спаборніцтва. Трэба было не толькі правильно адказваць на пытанні, але яшчэ и рабіць гэта хутка. Перший этап теоретичных выпрабаванняў прайшлі далёка не ўсе курсанты. Не справились нават некоторые майстры. Что до практичной частки, тут главное – увага. Сачить за станом руху на дорозе, не пропускать дорожные знаки, правильно выполнять команды экзаменатора и не хвалеваться. С самого начала с учеником знакомишься, смотришь по человеку. Если он слушает внимательно мастера, то, конечно, и будет успешно сдача экзамена. По выниках споборництву лепшим майстром признаны Илья Бураков. Лепшей курсанткой автошколы стала Татьяна Жукова, а лепшей школой – организационная структура ДСААФ Центрального района Гомеля. В целом, хочу сказать, что все автошколы находятся в одинаковой позиции. Цифра колеблется от 40 до 60% успешной сдачи с первого раза. У будущем дзяржаўтаінспекцыя плануе проводить такие конкурсы и у масштабах усёй в области. Яўген Пабалавец, Дмитрий Радзянка, телерадиокомпания «Гомель».